Всім привіт! Зараз я розповіду криху про свій квантовий календарик і як їм треба користатися. Ось такий я натрымалася, я вельмі задаволена друкам, якасцю друка. Гэта даволі тоўстыя лісты, 13 лістоў, яны вельмі проста скрэплены. Вось такім вось зажимам канцелярскім. І на кожным лісце можна паглядзець, што ёсць інфармацыя, ці там фізічная інфармацыя, ці вось вокладка. І ёсць тэкст, напісаны мною ад рукі з іншага боку. Канечне, гэта друк, але ўсё роўна частка маёй душы захавалася. Вось. І гэта першая версія друку, яна выглядае так. Вы можете пабачыць, што ёсць кожны месяц. Якщо гэта лае сабачка на фоне, не пажайцеся. Кожны месяц вы можете пабачыць, і з абратнага боку ёсць інфармацыя пра фізічную з'яву. Вось, напрыклад, што такое святло, ці што такое абсалютна чорнае цела, фотаэфект, вопыт Юнга, розныя мадэлі атамаў, што яны сабой уяўляюць. Тое, як мы уяўляем квантавую механіку зараз, да, як гэта папулярная інтэрпрэтацыя, якая з'явілася ў Копенгагене. Гэта кот Шрёдзінгера, змаляваны з майго коткі. Ёсць таксама такія незвычайныя словы, незразумелыя ў квантавай механіцы, накшталт нелакальнасць, ці квантавая заблытанасць. Дык вось я гэта таксама разблытваю на адваротным боку. Што такое паўправаднікі. І яшчэ крыху пра тунэльныя эфекты і пра тое, як выглядае ўвогуле першы квантавы камп'ютар, што будзе далей у квантавым свеце, ці штосьці неверагоднае. Будзем сачыць, можа гэта будзе ўжо новы нейкі календар. Вось, у мяне яшчэ засталося пару асобнічкаў. Канешне, калі насабіраецца больш людзей, якія захочуць зрабіць яшчэ партыю друка, калі ласка, пішыце мне, і я замоўлю, буду дасылаць вам па пошце. Вось. Прыкладна так, іх можна мяняць месцамі і, адпаведна, пасля закрэпляць на тым месяцы, на якім вы прыпыніліся. Вось такім чынам, таксама можна павесіць на нейкі свічок. І штосьці я яшчэ хацела дадаць. Гэты календарык можа быць накшталт 13 паштоўкамі, да? Гэта можна разглядаць як набор паштовак, якія можна даслаць сябру куды заўгодна, каб падняць яму настрой і крыху парадаваць яго фізікай. Вось. Усім дзякуй за ўвагу.